Вітаю, сябры. Пакуль хуйло нюхае аргентинскую муку, называю гэта вакцына «Спутник», мы з вами абмяркоўваем пытанні Беларусі і ўсё, што з гэтым павязана. Трошки прыхварэла, таму прабачце мне, калі ласка, за зоўнішні выгляд, але я замазалася як магла і нават сёння не выглядаю як маленькая пандачка. Я вас вітаю, зараз я выставляю сабе чат, таму што зазвычай я не магу гэтага рабіць чамусьці, калі ў мяне гуляе музыка, таму што вы тады не чуеце музыку, мне ўсё гальмуе, ну, машына спрабуе працаваць у сучасных умовах, што я магу сказаць. Давайте трошку пазбіраемся, давайте павітаемся адзін з адным, распавядзем, як настрой, і ў мяне добрая навіна, я так 10-10. Цудоўна. Цень на жалены цифровы. Так, ужо пабег чат. Цудоўна, малайцы. Я вельмі прыемна, што вы тут. Тата в чаце. Так што, хлопчыкі, згуртаваліся. Толькі кветачкі, пацалункі і ўсе лепшыя словы ў адресу Хелен Мінскай, таму што бацька сочыць. Не бацька, тато. А тататка будзе таму, хто паскардзіцца на Хелен Мінскую. Вітаю, вітаю, Раймунда, вітаю, Тень Сонца, вітаю, Юрай Сладушка, вітаю. Вось адразу бачу беларуса, якой ціск паставіў у нужнай літары і ўсё, ніхто памылкі не робіць. Бачуць адразу, як Юрася неабходна называць. Цудоўна. Нерліол, зараз Нерліол, я так мяркую, прыйдзе. Ігор піша, бажаю міцного здоров'я, шляхетне велике шановне панство, слава нації, смерть ворогам. Сьогодні свідомий змагар. Вітаю, НАТО в хату, вітаю, Ейнштейн, вітаю, живі вічно. Клас, побіг чат, побігли ми. На конт вельмі шановного панства, сябры, Віталій Вороб'єв, вітаю. Сябры, як вы глядзіце на тое, што мы, ну, шчыра кажу, у мяне рабіць зараз ролікі часу увогуле няма, таму што мне падалося, што канал ужо мае амаль 5000 чалавек, і калі мы да гэтай лічбы дарасцем, у мяне такая прапанова зрабіць мерчі. Мерчі я буду рабіць сваімі прыватнымі вось гэтымі руками, я, каб супакоіцца, трошки займаюся рознымі прыемнымі штукамі. Я вырашыла, што, напэўна, канал ужо даволі такі стаў вядомы і можна рабіць нейкія прыватныя рэчы. Пачну я з украінскай сімволікі, хутка яна з'явіцца. Яна не будзе ў продажы, гэта будуць нашы такія асабістыя адзнакі ўвагі майго каналу, таму можна абсалютна казаць, што гэта будзе 100% эксклюзіў. Такога не будзе ні ў каго, таму што і дызайн, і ўсё, што я там буду рабіць, гэта будзе прыватна мая інтэрпрэтацыя пытання, таму хутка, я спадзяюся, у нас атрымаецца з вами яшчэ і нейкія прыемныя штукі ад Хелен Мінскай атрымліваць, таму што я зараз такая даволі натхнённая, у мяне паперла творчасць, у мяне даволі такі высокі КПД зараз, таму да, стомленая, але не зломленая. Сімулюе, піша Тень Сонца. Тень Сонца у нас такой годны модератор, хто цягаецца па сяброўскім чатам, мяне туды цягне. Тень Сонца сачыць за беларускімі блогерамі, і там, дзе цікава, запрашае мне, скідвае пасыланні, запрашае мяне наведацца і прывітацца. Вось, мы побачылі добрую дынаміку такую. Я не ведаю, ці Тень Сонца зараз пацвердзіць гэта. Шчыра дзякую за такую цудоўную мадэрацыю, але калі мы заходзім з Ценню у чаты, яны ператвараюцца адразу ў беларускамоўныя. І сёння Слава Сікора казаў, нават мы забеглі да яго, зрабілі такой, ведаеце, невялічкі трэш там. Вось, і, да, мы так адразу чат перафарбоўваем у бел-чырвона-белыя каляры. Я вельмі ўдзячна за гэта, насамрэч, таму што вось гэта, напэўна,
той фідбэк, і гэта, ну, зазначаецца, там, дзе Хелен Мінская, чат пачынае пісаць беларускай мовай, гэта цудоўна, на мой погляд, што вось мяне асацыююць з Беларусю, з беларушчынай, з бацькаўшчынай, з нацыяналізмам, з беларускімі адзнакамі, мовай, ну, гэта класна, насамрэч. Нарлёл, вітаю, вітаю! Там цень заходзіла паралельна яшчэ ў чат Віталіка Віруса, казаў, што ты там затарыў трошкі, не ты, вы прабачце. Вось, казалі, што трошкі Нарлёл там поабмяркоўваў. Клім-клім, вітанечка, вітаю, вітаю, Слава, вітаю, да, сёння, бачыш, Слава, мне не патрэбна ператвараць чаты беларускамоўны, тому што ён у мяне і так беларускамоўны, і украінамоўны, так што бярыце прыклады з нас. Запрашаем у госці, толькі што я распавядала пра тое, што хутка з'явіцца мерч канала Хелен Мінская, ён будзе эксклюзіўны, у мяне ўжо ёсць такія ідеі, і гэта будуць карысныя рэчы, гэта не будуць кружкі, гэта не будуць, я не ведаю, там, значкі нейкія, не, гэтага не будзе, гэта насамрэч будуць карысныя рэчы, ну, я іх так бачу, што іх можна выкарыстоўваць штодня, гэта не прыватна нейкая суполкі, там асабіста адзнака, вось, але цікава будзе, у мяне, ну, шмат ідэяў такіх, хацелось бы іх рэалізаваць для вас, таму я спадзяюся, што, ну, не зараз, канешне, але як мінімум да канца году з'явіцца асабістая такая нашай спільноты мерч і гісторыя, і мы ўжо будзем неяк паміж сабой камунікаваць у гэтым пытанні. Я нагадваю, што у нас трывае збор, мы падтрымліваем 3 праекты, гэта 2 праекты дапамогі. Адзін гэта антыкрызісны цэнтр «Беларускі дом», мы працягваем дапамагаць нашым бежанцам, якія не заўсёды чамусьці паводзяць сябе адэкватна, шчыра кажу. У мяне ўчора быў выпадак, які мяне проста выбіў з каліі. Не буду яго распавядаць, таму што гэта такая прыватная справа, але шчыра кажу, час ад часу дзівуюся нашым беларусам, як ім усе забавязаныя вакол, гэта проста. Вось, ну, гісторыя сёння не аб гэтым, і мы падтрымліваем таксама сем'і украінскія, у каго загінулі падчас абароны Украіны бацькі. Гэты праект вядуць нашыя Васілі. Гэтаму праекту літаральна праз пару дзён споўніцца 2 годзіка, як мы вядзем штомесяца гэты праект. На некаторы час я спынілася, таму што было шмат працы з нашымі бежанцамі, але зараз, калі час трошкі дазваляе, мы павяртаемся ў праекты і, канешне, будзем дапамагаць. На сённяшні дзень сабралі мы з вамі 100 гривень, таму я прыняла, сябра Галіца захадзіў, таму я вырашыла, што я прыватна ад сябе, канешне, пералічу некаторую колькасць коштаў. Гэта будзе невялічкая сума, паколькі я таксама ўсё яшчэ такая не зарабляю столькі, колькі я бы хацела зарабляць, але невялічкі адсотак ад нашай каманды пойдзе, таму сябры, у мяне стаіць мінімальны парог донейт-сістэмы. Я ніколі не драла з вас нейкія шалёныя кошты. Мне не патрэбны $1 мільярдаў дзеля таго, каб нас атрымалі ў інфармацыйным полі. Гэта вельмі важлівая гісторыя, тым больш, што наша бяспека – гэта падзяка тым, хто, на жаль, не павярнуўся ў свае сем'і. Хлопцы загінулі за тое, каб мы з вамі зараз маглі спакойна працаваць і не хвалявацца, што у нас тут грады дзесьці пад хатай стаяць, як гэта на сходзе Украіны адбываецца. Таму падтрымліваем праекты. Я яшчэ раскажу, гэты месяц накірую сваімі, таму што канал не сабраў, ну, на мой погляд, нават мінімальны такі 300 гривень, гэта тое, што ўжо дзелімае, скажем так. Вось, таму мы будзем удзельнічаць усё роўна ў гэтай падзеі.
Вось, ну і вы не страчаеце свядомасць, калі ласка, гэта важлівая гісторыя, таму што ад украінцаў свайго часу залежала мая бяспека, і шчыра кажу, наш з вамі удзел свайго часу ва ўкраінскім пытанні вельмі адгукнуўся падчас акцыяў, калі Украіна прыняла наш бок свядомых беларусаў, і вось так адбываюцца камунікацыі. Тут, безумоўна, не завязана пытанне на грошах, але пытанне салідарнасці ніхто не прыбіраў. Дзякуй шчыры. Сёння нібыта і шмат навінаў, але нейкіх крытычных навінах я не побачила. Абмяркоўваць Дона Паддона з інтэрв'ю Кісілёву, у якога замест мозгу субстанцыя, якая ну просто ўжо выдае, што туды наклалі поўную кучу ў галаву, вось, і яна усяляк распаўсюджвае гэтыя араматы. Мне падаецца, няма сэнсу нават гэту тэму падымаць, але вось што робяць грошы, якіх яшчэ няма, але, ведаеце, зараз мне падаецца, што вось яны з Тупіным змяніліся месцамі, у іх ёсць хто дамінуе, а хто пасіўны. Ну, я ў гэтай тэме не вельмі добра разбіраюся, але мне падаецца, што выглядае гэта іменна так. Дык вось, зараз, калі насмоктваў Лукашенко грошы, то зараз ён, ведаеце, насмактаў авансам, то бок ён смактануў, а грошы яшчэ не атрымаў. Таму ён зараз робіць усё дзеля таго, каб нейкую капейку на чарнашматачнікаў выдзелілі, таму што, гэта ж гаўно ў пагонах жраць хоча, і, ведаеце, бацька, грошы! А грошаў-то цю-цю няма, таму што санкцыйныя пакеты паказваюць, што такія працуюць, а тут на носе 2 снежня пяты пакет санкцыяў, і гатуецца 6. Яшчэ дакладна не, ўжо на сённяшні дзень ёсць інфармацыя, сёння будзем агучваць, ужо вядома, хто патрапіў у 5 пакет санкцый, і анансавалі паслядоўна 6 пакет санкцый, і нават замовілі ўжо пра тое, што калі ў 5 пакеце санкцыяў зазначана 30 кампаній і юрыдычных асобаў і фізічных асобаў, то ў 6 пакеце гэта будзе 300 асобаў і юрыдычных кампаніяў, якія патрапяць пад санкцыі. З чым я вусатую дупу віншую. Дон Паддон, як выявілася, ніфіга не з стальнымі яйкамі, такія ўжо такія добра падсохшыя бубенцы, якія ўжо не здатныя нічога сябе нарадзіць, акрамя, як ён казаў калісьці, мертва народжанага дзіцяці. Вось любы яго спіч, любое яго выказванне, гэта проста адпраўка яго ў труну, таму што ён зараз працуе на Гаагскі трыбунал. Сёння стала вядома, што, аказваецца, ён заўсёды, не гледзячы на беларусаў. Беларусы, я нагадаю, народ. Гэта такой народ, такая нацыя, якая няхай уводзіць санкцыі супраць Маскоўі. Згодна абсалютна, гэта паралельныя павінны быць санкцыі. Я не разумею, чаму і дагэтуль на крэмлядзяў яшчэ не ўводзілі нейкія абмежаванні, але, скажам так, у свеце падзеяў, якія павязаны і з Украінай, і з Беларусю, і на акупаванай частцы Украіны ў Донбасе і ў Крыму, плюс Малдова, плюс зараз Белінкет вельмі шмат выкатвае інфармацыі па тых злачынствах, якія былі створаны і ў Грузіі, і ў Чэхіі. То бок, мне падаецца, што гэта гісторыя, яны запаралеленыя, але Крэмлядзе ўвогуле прыйшоў час ва ўсім абмежаваць. І я чамусьці заўсёды лічыла, што прыпыніце гандаль на тыдзень, вось увогуле увесь гандаль, гэта тое, да чаго мы заклікалі Украіну свайго часу. Украінцы пачулі, але ўлада Украіны палічыла, што какая разница, погандлюем там бітумам, падумаеш, у нас великое будаўніцтва распіла, вы ж разумееце гэта ўсё, вы же понимаете. Вось, і вось гэтая ўся гісторыя вылілася ў тое, што Вагнергейт злілі. Я ўсё больш і больш
гляжу, чытаю па гэтай гісторыі, і мне вельмі шкада, і адначасова я ганаруся спецслужбамі Украіны. Мне іх вельмі шкада, таму што ім здрадзілі галоўныя тыя, хто павінен быў іх падтрымаць і усяляк абараніць, а замест гэтага мы бачым накат абсалютна неабгрунтаваны. І па-другое, дзейсна, усе аналітыкі, людзі датычныя да гэтай спецаперацыі па вагнераўцам, усе як адзін кажуць, што гэта унікальнейшая аперацыя, якія правелі спецслужбы Украіны і якую зліў крот з офіса прэзідэнта Украіны. Чым гэта будзе ва Украіне выражана, я не магу казаць. Яшчэ раз кажу, я не лезу ва украінскае пытанне. Я, безумоўна, абурана такой сітуацыяй. Безумоўна, мне не зразумела гэта. І ўсё больш і больш тых, хто крычаў: «Зеля, наш прэзідэнт малады». Мабыць, скажу груба, але кастрацыю кота даверылі не ветэрынару. Вось, і ў гэтым пытанні, мне падаецца, купа памылак, і ўжо анансуюць украінцы акцыі пратэсту. Безумоўна, гэта сітуацыя, мы будзем за ёй сачыць, таму што яна напрамую ўплывае таксама на сітуацыю ў Беларусі, таму што мы заклікалі доўгі час да ўведзення санкцыяў, але ні вызнання няма на сённяшні дзень улады беларускай, нелегітымнай з боку Украіны. Прайшло 1,5 гады. Апазіцыя ўжо сарвала, можна сказаць, горла, крычае, што што вы робіце, гэта ж здрада, ён нелегітымны, ён узурпатар, ён дыктатар, да чаго вы ідзеце. Насамрэч, я часта сваім украінскім сябрам кажу: вы мне нагадваеце пачатак Беларусі 2.0. Яны яшчэ кажуць, што не, ты не разумееш, мы не прыпусцім. Але па астатняму спічу, калі журналісты гэта проста нейкае памеркаванне некаторых смецце пад нагамі, не ведаю, сябры. Друзі, вам відніше, ви знаєте, як краще. Ми тут вам не консультанти, в нас не знесена диктатура в країні, і тому радити вам, як краще поступати, ми не маємо жодного морального права. Єдине, що ми можемо вам гарантувати, це підтримку в питаннях цілісності України. Це український Крим, це український Донбас, це єдина нація, єдина соборна Україна. Гэта мы можем, як беларускі народ, як беларуская нацыя, вам гарантаваць, што мы дэманструем амаль штотыдня і на Майдане, і на наших каналах, на розных ресурсах. Нават тыя напаўватныя ресурсы, якія былі раней, яны зараз поўнасцю пераключыліся на украінскі бок і падтрымліваюць Украіну, таму што вось гэтае паразуменне, што адбылося ў Украіне, яно прыйшло. Нас зараз вельмі ратуе тое, што шмат хто з дыяспары не мае доступу да расійскага тэлебачання. У мяне, шчыра кажу, я не сачу за расійскім тэлебачаннем, тому што яно ў мяне нідзе не ідзе, у мяне няма тэлевізара, але тым не менш у ноутбуке яно не транслюецца, мне ў рэкамендаваных відэа яны не выскакваюць, і я толькі крапкава бачу нейкія паведамленні, якія ўжо хтосьці падчапіў, абмеркаваў, выказаўся, і я не чапляю меркаванне іншага чалавека, я захожу на ресурс, гляжу, што там адбылося, і шчыра кажу, што жаданне цягацца па маскальскіх суполках у мяне абсалютна ніякага няма, і я гэтым не займаюсь, таму што прапагандоны, мне падаецца, у Беларусі павінен стварыцца асабісты нейкі рух, якой будзе чыніць супраціў прапагандзе, яшчэ раз кажу, зачыніць абсалютна ўсе пытанні аднаму немагчыма. Я канцэнтрую увагу на галоўных рэчах. Зараз, калі мяне глядзяць з Беларусі, Джек Стейлер, вітаю, свядомы змагар, Юрась Ладучко плюс, вітаю, Андрій Біченко, вітаю, патріот. Зелю геть, пише Андрію, покидаємо це питання на українців. Як білоруска кажу, ми завсёды вас підтримаємо, не глядячи ні на що.
Ось так, як вирішить український народ, так і буде. Тому що влада належить народу, а не приватності, а не особистому чоловіку, який, на мой приватний погляд, зараз спробує подамнути усю систему під себе, як гэта свого часу зробив Куйло і Лукашенко. Дон під дон, 2-0 в Україні, мені подається, гэта буде найжахливіша ситуація, тому що, ну, давайте об'єктивно ставиться, українці здобили свою незалежність, здобили своє право називатися нацією, і яны гэта яскрава дэманструюць, і напаст радянскім гэтым прасторы, калі мы будзем браць былыя краіны СНД, гэта адзіная краіна, якая паводзіць сябе годна і адрозніваецца роўна тым, што яны вызначыліся з сваім шляхам, яны сябе паказалі годныя нацыяй і народам, якой будзе адстойваць у першую чаргу свае правы. Таму не давайце сябе замнуць, вось такімі мелкімі крокамі насамрэч акупавалі Беларусь, і мы з-пад гэтай акупацыі ўжо доўгі час не можам выбрацца. І што самае жудаснае, дзейсна, вось правільна напісалі сёння ў чаце, калі вусатая дупа, калі Дон під Дон вызнае Крым, ён нібыта глаголіць ад народу Беларусі. Народ Беларусі так не лічыць, Крым ён быў, ёсць і хутка павернецца ў юрысдыкцыю Украіны. Тут пытанне часу. І шчыра кажу, сябры, гэта не мае аптымістычныя такія мары, што я там не разумею, што адбываецца. Акупант туды прыйшоў не з лепшымі намерамі. Тое, што Крым будуць рабіць вайсковыя базы, было ж вядома яшчэ ў 2014 годзе. Гэта вось першыя званочкі, калі акупавалі Крым. Адразу шмат хто казаў, што мы атрымалі яшчэ адну вайсковую базу пад бокам. І па факце яно так і адбылося. Мне падаецца, пару год і Крым павернецца ў юрысдыкцыю Украіны, гэта безумоўна. Я ў гэтым упэўнена, таму што я бачу, што, на мой погляд, вырашаецца пытанне з Донбасам. Все, далей Донбас цягнуць, як яны кажуць, Донбас, цягнуць немагчыма, таму што занадта гэта ўсё цяжка. Вось, таму для украінцаў самае небяспечнае ад расейцаў, на мой погляд, гэта дыверсійныя аперацыі і ракетныя войскі. Можна закінуць ім каранавірусу шматлікія войска. Не толькі гэта, насамрэч, тут працуе шмат чэкістаў, шмат дыверсантаў, і беларускіх, і украінскіх. Тут ёсць траянскія коні. Тут агентурная сетка такая, я шчыра кажу, мае сябры, хто знаходзіцца ў Польшы, ў Літве, яны не разумеюць, што я дагэтуль раблю ва Ўкраіне. Таму што такой канцэнтрацыі чэкістаў, як ва Ўкраіне, з боку расіянцаў і беларусаў, мне падаецца, няма ў аніводнай краіне свету. І чаму гэтае пытанне ніяк не вырашаецца, мне шчыра кажу, не зразумею. Таму што зараз федэрасты робяць усё дзеля таго, каб ператварыць Беларусь у краіну агрэсара, вусатая дупа крычыць, што мы там прымем нейкі бок. Ну, слухай, возьми свой кулямёт без ражка і ідзі абарані расіянцаў. У чым пытанне? Навошта ты цягнеш маіх беларусаў усю гэтую гісторыю? Мы ніколі не былі агрэсіўныя. За астатні час на маёй памяці няма агрэсіўнага павядзення наконт украінцаў. Нават калі расіянцы захапілі Крым, у беларусаў пыталі, як вы ставіцеся да гэтага, беларусы максімум прымалі нейтральную пазіцыю. Ну, зараз ужо раздупліліся, разумеюць, што, а браты-то ніфіга не браты. Таму за чекісты працуюць. Ну, я яшчэ раз скажу, шмат зараз. Вось гэтыя накаты, насамрэч, заходзіў Слава Сікора, гэтыя накаты прапаганды, правакатараў, розных фейкамётчыкаў, яны неспроста. Вось як толькі неабходна адвесці ўвагу ад нейкіх важлівых пытанняў, яны з'яўляюцца ў нашым інфаполі. Яны з'яўляюцца з нібыта абсалютна правакуючымі
рэчамі, якія насамрэч яны вось адным стрымам мы славіну гісторыю разнеслі, і я нешта не бачыла паведамлення ад гэтых карацеляў, каб яны прабачэнне папрасілі ў славы. Яны ж на 100% былі неправы, мы гэта даказалі. І я не разумею вось такога падыходу, то бок абгадзіць гэта мы вось так, а прабачэнне папрасіць ніяк, ды гэта лукашызм. Калі не абгрунтаваны, чалавека звінавачваюць у рэчах, якія ён не рабіў. Вось, таму паглядзім, канешне, што будзе далей, але шчыра кажу, сябры, беларусы за вусатую дупу ваяваць не пойдуць. І яшчэ хацела бы да беларусаў зараз звярнуцца. Вы шмат пытанняў мне пішыце што рэферэндум там нейкі. У мяне пазіцыя абсалютна адна, яна ясная. Калі у краіне адсутнічае легітымная ўлада, любая, зовнішняя, внутрішняя, яе няма фізічна. Ніхто юрыдычна працэс ініцыяваць не можа. Ну гэта як белы дзень, слухайце, ну гэта зразумела нават немаўля. Як можна абмяркоўваць тое і заклікаць да таго, чаго юрыдычна існаваць не можа. Вось, мабыць, я нешта не разумею. Паясніце мне. Я слухала адзін бок, другі бок, і ў мяне дысананс. Я не разумею, як пры... Ты бачыш белае, кажаш чорнае, бачыш чорнае, кажаш чырвонае. Так не бывае. Або вы кажаце, што вусатая дупа, яна нелегітымная, і яна не мае увогуле ніякіх паўнаважанняў ні падпісваць, ні арганізоўваць, ні ініцыяваць, ні прадстаўляць інтарэсы Беларусі на міжнародных суполках. Вось калі вы гэта гуртам бярэце і кажаце вось так, што мы яшчэ павінны тут абмяркоўваць? Іншая справа, знову зараз латушка будзе адгрыбаць па поўнай праграме. Чуеш ты, певень гамбургскі? Не заклікай людзей легітымізаваць чалавека, якога мы не абіралі. Засуньце сабе свой рэферэндум і сваю новую народную прастытуцыю ў адно месца, прыблізна ў тое месца, з якога вы выйшлі. Таму што гэта вы пачвары давелі Беларусь да такога стану. І зараз вы крыж прапануеце паставіць на мою нацыю. Ідзіце ў дупу. Павяртайцеся абратна ў кола ў атачэнні Лукашэнкі, адкуль вы выйшлі. Беларусы, я вас заклікаю. Думайце сваёй галавой, аналізуйце і сапастаўляйце адно з другім. Не можа ініцыяваць нелегітымная ўлада любой працэс у Беларусі. Любой. Што мы павінны рабіць? Ігнараваць. Тыя, хто піша байкот. Часткова, да, мы можам пагадзіцца, што, мабыць, гэта байкот, але я ўжо пісала і яшчэ раз напішу і паўтару. Сябры, байкот – гэта легітымны працэс пратэсту супраць чагосьці. А ў нас працэс адсутнічае. Як можна байкатаваць таго, чаго няма? Ігнор. Гэта называецца ігнараваць. Не памячаць, не абмяркоўваць, не заклікаць, не падымаць гэтае пытанне і увогуле усім сваім выглядам падаваць, што такой вусатай дупы, такой пачвары, як прадстаўніка беларускага народу не існуе, і адпаведна ніякія паперы, пастанаўленні, дэкрэты, яшчэ нейкая фігня, якую ён прапануе сваёй хворай галавой зрабіць, не існуе. Вось гэта мая пазіцыя. Таму будьце чэмныя, не блытайце, не падмяняйце паняцці ні ў коім разе. Не блытайце падзеі, якія адбываюцца. Гэта ўсё сур'ёзна і разбірайцеся ў нават тых маніпуляцыях, якія зараз адбываюцца.
Так, давайте у чаті поживу з вами і пойдем по новинах. Пойдем по новинах. Можете со мной не погоджаться. Я готова дебатовать на эту тему. Не проблема. Меня, правда, на дебаты никто не запрошал, але тим не менш, я сама собі не суперечу. Я його як не визнавала, так я його не визнаю, і все те, що він глаголить, для мене не існує, я вже десь писала. Ми у гэтым цирку не приймаємо уділ. Я зараз не кажу гэта увогуле ад маёй каманды, большасць маёй каманды датрымліваецца прыблізна тых самых меркаванняў, як і я, але пакольку адсутнічае афіцыйнае замоўленне ад каманды народнай грамады, я зараз буду казаць як актывістка, Хелен Мінская, блогерша, не блогерша, гэта асабістыя рэчы мае прыватныя, можна са мной вступаць у спрэчку, можна са мной дэбатаваць на гэты конт. Я яшчэ раз скажу, не блытайце байкот з ігнорам, і я яшчэ раз скажу, што бы гэта вусатая дуба з адсохшымі яйкамі не прапанавала, яно увогуле не мае ніякага юрыдычнага сэнсу. І мы павінны актам грамадскага непадпарадкавання гэта дэманстраваць. Усяляк. Цень сонца піша, я прапаную Пуціну вяртануць ядзерную зброю ў Беларусь. Зараз мы абмяркуем гэта, таму што там ёсць працяг. Я бачыла гэтае паведамленне, там ёсць працяг, ён класны, мы яго абмяркуем абавязкова. Вітаецца чат, вітаецца. Рэма да ўсіх межах норм, дзякую. Так. Андрій Бученко пише, я ще 2 роки тому писав про Зелю, що він слуга Путіна, Пуйла і слуга ворогів народу України. Ірай Сладушка пише, Раймонда, галоўнае войска – гэта інфармацыйнае войска, трэба перамагаць найперш у інфармацыйным полі, гэта кропка адліку, 100%. Полностью пагаджаюся, таму мне незразумелыя восхваленні Балкунца, яку сёння сказаў, што можна, там у Чехії затрымалі, зараз покажу вам, не загрузила фотку, покажу на телефоне, затрымалі футболіста, галоўнага по футболу, вось, якой кіраўнік такой футбол, вось, але тым не менш, ён прапануе абменьваць палітвязняў. Балкунец, а давай мы тебе обменяем на 1500 человек. Я не бачу проблем. Давай, иди туды, 1500 вязняў, мы готовы меняться. Вось у гэтай хворай галаве, якая лічыць Крым расійскім, не памяшаецца, што мы не гандлюем палітвязнямі. Дима, ты можаш гандляваць сваім целам, як табе падабаецца. Можаш за грошы, можаш бескаштоўна. Як ты атрымліваеш задавальненне ад гэтага, гэта твоя прыватная справа. Але гандляваць палітвязнямі ты злачынец. Ты прапануеш злачынную махінацыю. Мы не гандлюем палітычнымі зняволенымі. І ты, як ініцыятар, якой прапанаваў абменьваць злачынца на палітычных зняволеных, якія не на адным узроўні стаяць. Я лічу, гэта абсалютна проста. Вось такія навіны, яны мяне не проста абураюць, яны у мяне выбух мозгу стае. Чуеш ты, пачвара? Ты так любіш атрымліваць эксклюзіўнае задавальненне з Крамля? Можаш павярнуцца ў Беларусь. Там весь спектр тебе прапануюць. Можаш яшчэ швабру з рашкі захваціць. Мабыць, тебе спадабаецца. Ірай Сладушка піша, нельга ісці ў нелегітымны рэферэндум па закліку нелегітымнага чалавека, які сілай утрымлівае ўладу. Трэба ствараць свае інфаповоды для таго, каб выйсці на рэальны пратэст. Полностью пагаджаюся. Вось гэта здаровы глузд, гэта здаровыя прапановы. А тое, што зараз я бачу, крыж пастаўце. Я зараз павярнуся да тэкста, спецыяльна павярнуся да тэкста. Хто не чуў, мабыць, хтосьці прапусціў. Я бы хотела павярнуцца да тэкста Андрэя Саннікава. Ён зараз будзе публікавацца пад кожным маім відэа. Давайте згадаем яшчэ раз. Хто забыўся, я нагадаю. Андрей Санников написал. Я читаю специально российской мовой, потому что, коли я роблю переклад на белорусскую мову, страчаецца сенс гэтага тексту, тому российской мовой. Когда они пришли ко мне с референдумом о языке, я обрадовался, потому что зачем мне учить язык?
Когда они на референдуме пришли с предложением дружить с Россией, я не возражал, потому что они сказали мне это за деньги. Когда предложили поменять флаг, мне не понравилось, но язык учить не хотелось, а денег за дружбу хотелось. Когда на референдуме они пришли с новой конституцией, от которой воняло тюрьмой, я не хотел такой, но за меня уже посчитали. Когда на референдуме они захотели объявить правителя бессмертным, я молча кричал. Я молча кричал, что это беспредел. Но я ведь уже проголосовал против языка, на котором кричал. И когда сейчас те же люди, которые голосовали за правителя и проводили все эти референдумы, предлагают прийти на участок и тихонько поставить крестик, я понял, что крестик будут ставить на мне, и что надо было учить язык и не отдавать флаг. Это паттерн, який повинен сидіти у вас у голові. Гэта тэкст, який неабходна завучыць наизусть і трансляваць кожнай падле, якая прапануе ідыоцкія абсалютна ініцыятывы. Ужо латушка крычыць, крыж. Павал, вам крыж паставіць вось, прыблізна ў тым, чым закалочваюць. Прабачце, я абураная, тому что я не люблю кремлядзяў. И я не люблю здрадников. И я выступаю супраць их адчынена. Я не петляю, не виляю и не кажу, что дзесьці, калісьці, камусьці. Не. Необходно рэчы называть своими именами. В Украине ідзе расійска-украинская война, где Россия агрессор, оккупует территории. Зараз ідзе эскалация каля мяжы з Украины з боку Крыма, з боку Рашки и прапануецца з боку Беларусі яшчэ падысці до гэтага пытання. Называйте ўсё сваімі іменамі. Крым – це Україна. Донбас – це Україна. Як би прикро гэта не гучало, як би боляче не було, що там большасць вот на стану, якою глядзіць расійскіх прапагандонаў. Але з гэтымі людзьмі неабходна будзе неяк жыць і неяк іх, я не ведаю, я, мабыць, зараз грубо скажу, я не грамадзянка Украіны. Але мяркую, што калі б у Беларусі сталася такая сітуацыя, я бы была ініцыятарам шэраг паспартоў. Я бы пазбавіла гэтых людзей права голасу. Таму што яны здрадзілі ўжо калісьці ў краіне. Яны не маюць права абіраць кіраўніка дзяржавы, таму што яны стварылі ўжо злачынства, яны ўжо аднойчы здрадзілі сваёй краіне. Яны гэта зробяць зноўку і зноўку і зноўку. Таму шэрыя пашпарты, ты з'яўляешься грамадзянінам Украіны, але пры гэтым маеш абмежаваныя правы. На мой прыватны погляд, гэта аптымальна. І ўсе гэтыя кукарэканні наконт таго, што неабходна правесці амністыю тых, хто тварыў злачынствы на тэрыторыі Крыма і Донбаса, вы сур'ёзна? Ідзіце матулям у вочы паглядзіце, у якіх забралі дзяцей. Гэта роўна тое, што давайте прабачым у Беларусі некаторыя, нам неяк трэба размаўляць з кім? З забойцамі? Дзеці, я просто працую з палітвязнямі, і у нас шмат абмяркоўваюцца тэмы з сем'ямі, там мы сутыкаемся з гэтым. Я прыватна не шмат часу гэтаму прыдзяляю, але я пастаянна манітору гэтую сітуацыю. Вось ідзіце, калі ласка, гэтым бацькам, скажыце, што вы гатовы з тэрарыстам дамаўляцца. І не факт, што яе дзіцё, або донечка, або сыночак выйдуць з-за кратаў, што яны не стануць чарговай ахвярай помсты дэбіла. Ідзіце гэтым людзям паглядзіце ў вочы. А лепей напішыце ім ліста з падтрымкай. А лепей патрымайце на рахунках тых, хто знаходзіцца зараз за нашу і вашу свабоду за кратамі. Давайте да навіду. Ой, пачну я. Пробачце, калі ласка. Давайте вас сюди поставлю. Просто няма яшчэ другога монітору, ввогуле нічога няма, ноутбук стары, монітораў няма мне. Я ў такіх палявых умовах працую, сябры, вы сабе не ўяўляеце, але ўсё з часам прыйдзе. Зараз я хацела бы звярнуцца да аднаго вельмі важлівага для мяне тэксту. Мікалай Статкевіч. Гэты ліст
ад 21 лістапада 2021 году. Ён піша пані Марыне Адамович. Пытаецеся, навошта я выпісваю Мікалаю Статкевічу СБ? Ну, вось прыблізна дзеля гэтага. Як па мне, то вельмі элегантна можна спыніць гэты поток прапанаваным метадам. Я сапраўды, як ты пішаш, шмат чытаю СБ. Гэта цытата Мікалая Статкевіча. Пра памежныя праблемы. І вось што там вычытаў. 90% мігрантаў на мяжы з Польшай іракскія курды. У сутыкненнях з польскімі сілавікамі удзельнічалі толькі яны. І іракскі Курдыстан зараз самы бяспечны рэгіён у Іраку. Тэрарыстычныя акты здараюцца ў асноўным у цэнтры краіны, асабліва ў Багдадзе, дзе іракскія арабы-суніты узрываюць сваіх суайчыннікаў арабаў-шыінітаў. А ў курдаў вялікія праблемы былі і раней, калі Саддам Хусейн абстрэльваў іх паселішчы артылерыяй ды труціў курдаў газамі. Акупацыя Ірака ЗША уратавала курдаў і дазволіла ім сфармаваць на поўначы Ірака сваю квазідзяржаву. Не бедную, бо там вялікае радовішча нафты. Такім чынам, іракскія курды на нашай мяжы гэта чыстыя эканамічныя мігранты. Дарэчы, яны заплацілі кантрабандыстам за беларускі маршрут ад 17,5 до 21 тысячы даляраў. Безумоўна, эканамічная міграцыя мае права быць. Тым болей, што некаторыя германскія гарады выяўляюць зацікаўленасць у мігрантах з-за сваіх дэмаграфічных праблемаў. І курды тут не горшы варыянт, бо яны не рэлігійныя фанатыкі, і жанчыны ў іх працуюць у школах і бізнесе. Але незразумела, чаму прымушаюць людзей пераходзіць такі цяжкі, небяспечны і дарагі квест, каб прыняць іх. Калі можна проста адчыніць консульства ў Эрбілі ці Куркуку і выдаваць ім там міграцыйныя візы ў Германію. Праўда, зусім не факт, што яны едуць менавіта ў Германію, бо каля французскага Дюнкерка 1500 курдаў шукаюць магчымасці перабрацца праз Ла-Манш у Англію. У іх там таксама лагер. Што тычыцца тэлефанавання канцлера, то гэта выглядае спробай выкарыстаць у гандлі па праблеме мігрантаў прынятыя 15 лістапада, але яшчэ не ўведзеная санкцыя. Я пра такі падыход пісаў табе яшчэ з жодзіна. Гледзячы на хуткую лакалізацыю праблемы тут, гэты падыход спрацоўвае. Усё гэта вынікае з аналізу нумара СБ за 11 лістапада 2021 года. На наступны дзень газеты не прынеслі, піша Мікалай Статкевіч. Вось такім чынам пан Мікалай аналізуе сітуацыю, якая адбываецца ў Беларусі. Вось так яму трапляе інфармацыя, з якой ён можа працаваць. І яшчэ раз падкрэсліваю, ён з тых, хто не страчае веру ў Беларусь і працягвае яе бароцца нават падчас катаванняў з-за кратаў. Дон Паддон замовіў пра тое, што будзе спрабаваць вырашыць праблему з турыстамі да Новага году. Ён пажаліўся кісельным берагам, што гэтыя турысты баўтаюцца і ў Менску, і ў Гродна без справы, і будзе вырашаць гэтае пытанне. Ну, сам стварыў, ведаеце, як пра дзяўчына кажуць, сама прыдумала, сама паверыла, сама вырашыла. Вось, таму прыблізна тая ж самая гісторыя. Ну і давайце да нашых навінаў. Нарэшце мы будзем абмяркоўваць навіны гадзіну спусця. І так, у Чэхіі затрымалі кіраўніка Беларускай федэрацыі футболу Уладзіміра Базанова. Яго абвінавацілі ў парушэнні правілаў уезду ў краіну і санітарных правілаў. Базанову пагражае дэпартацыя. Зараз, хвіліначку, я вам знайду гэты цуд, каб не гальмаваў у мяне інтэрнэт. Я не буду ўжо лезці ў тэлеграм, каб вам спампаваць фатаграфію, я вам яе просто так прадэманструю. Яна мне вельмі спадавалася. Прабачце, сябры, хвіліначку, калі ласачка. Вось гэты чалавек
Ён займаецца футболам у Беларусі. Галоўны футбаліст. Вось, яго затрымалі, яму свеціць дэпартацыя з Чэхіі. У мяне толькі адно пытанне да чэшскага боку. Калі ён знаходзіцца ў санкцыйным спісе, чаму яго не анулявалі візу і чаму ён спакойна, вы ж яго затрымалі на сваёй тэрыторыі, як ён смог патрапіць на тэрыторыю Чэхіі? То бок, я гэта праецырую, што Воскресенскі зараз можа заехаць ва Ўкраіну, а ва Ўкраіне тут скажуць: «Ой, Юрась, вітаем, а як ты заехаў? Ты ж не можаш да 24-го года заязджаць ва Ўкраіну». І вось гэта для мяне незразумелая гісторыя, як чалавек з санкцыйнага спісу патрапіў на тэрыторыю Чэхіі, маючы візу, па дыпламатычных нейкіх каналах. Ён з аргенцінскай мукой разам дзесьці ў адным літаку. Вось аргенцінская мука ляцела да Хуйла, якую ўжо нюхнуў, там сядзіць з задавальненнем, данюхвае супутнік свой, а ён па дарозе дзесьці там здесантіраваўся ў Чэхію. Капец просто. Капец. Давайте паглядзім нашы польскія навіны. Прыйшло відэа з мяжы Польшчы, што там адбываецца. І шчыра кажу, сябры, я калі гэта таймпласт, да, то бок гэта хуткая прыскораная здымка. Я шчыра кажу, я калі спампавала гэтую здымку, я ўсё сидзела, так вот глядзела. Перад тым, як вам запусціць відэа, мне неабходна яго прагнаць праз OBS, каб яно не падгальмоўвала. Яно будзе падгальмоўваць, але не так моцна, як калі запускаеш першы раз. І ўсе глядзела. Што я прапаную зрабіць вам? Ну, вы зразумелі, да? Увесь жах гэтай сітуацыі, колькі машынаў пішуць, што зараз сярэдні тэрмін на мяжы складае 4 дні, і чэрга расцягнулася амаль на 40 кіламетраў. Вось такія пытанні, гэта ўсё з-за таго, што зараз прапускны пункт Брузі-Кузніца не працуе, там зачынена, і Польшча працягнула гэты тэрмін. Вось, таму што пачалі адлавліваць у запламбіраваных фурах мігрантаў. Вось, і стаіць пытанне, што ўвогуле ЕС можа забараніць в'езд фураў з тэрыторыі Беларусі. Вось, даскакаліся, што называецца. Таксама сёння апублікавалі поўны спіс санкцыйных юрыдычных асобаў і фізічных асобаў, якія патрапілі пад санкцыі, і неабходна выдзеліць галоўныя, напэўна, арганізацыі, акрамя фізічных асобаў, пад санкцыі, якія, я нагадваю, атрымаюць поўную сілу 2 снежня, літаральна праз 2 дні. Пад санкцыі трапляюць наступныя арганізацыі. Авіакампанія Белавіа. Я не разумею, чаму ў гэтым спісе няма аэрафлоту. Шчыра кажу. Шчыра. Тут павінен быць аэрафлот. На гэтым месцы павінна быць рэклама аэрафлоту. Таксама трапіла турысцкае агенцтва «Цэнтр Курорт», даволі такі вядомае ў Беларусі, турыстычнае агенцтва «Оскар Тур», гатэль «Мінск», гатэль «Планета», асабістая служба актыўных мерапрыемстваў, так названая АСА,
Потім сирійська компанія Chemwings Airlines, пашпортно-візовий центр VIP Group, що знаходиться у Туреччині. Так само Гродно Азот, Білорусь Нефть, Гродно Хімволокно і Белшина. Віншую. Це перший у списі лузерів. Я не буду уже писать, розповідати, хто з фізичних особаў спіс, там больш за 20 особаў. Чекаем, калі вступят санкции у полный рост, что называется, и проанализуем, чым займаліся гэтыя фізічныя асобы на тэрыторыі Беларусі і чым яны асабіста выдзяляюцца. Таксама я бы хотела публічна звярнуцца да украінскіх ладаў, таму што мне прыйшла інфармацыя, якую я лічу неабходным агучыць. Яна была размешчана у суполкі рабочы рух, і яна сведчыць аб наступным. 17 лістапада 2021 году БНХ Украіна змяніла засноўніка і перайменавалася в ААТ Белферд Украіна. Нагадаем, што раней Нафтан, а таксама беларускі нефцяной гандлёвы дом, якія з'яўляліся засноўнікамі БНХ Украіна, патрапілі пад санкцыі США. І вось ён, наступны кандыдат на выключэнне ў санкцыйны спіс – Гомельскі хімічны завод, а іменно дадзенае прадпрыемства з 19 лістапада 2021 года стала поўным правапраемнікам БНХ Украіна. Акрамя гэтага змяніўся юрыдычная адрэса. Белферд Украіна знаходзіцца па адрасу горад Кіеў, вуліца Нікольска-Слабадская, дом 1А. Па гэтай жа адрэсе, як не выпадкова, зарэгістравана яшчэ адна вядомая арганізацыя БНХ Груп, дырэктарам якой з'яўляецца Велічка Олег Валентинович. Так, гэта сын таго самага Валентина Владимировича Велічка, якой з 2001 по 2016 год быў паслом Беларусі ва Ўкраіне. Доўгі тэкст, мы перададзім яго прадстаўнікам украінскага боку, каб яны адрэагавалі на такія замоўлення, пераверылі гэтую інфармацыю і калі дзейсна ёсць такая сітуацыя, звярнулі на гэта ўвагу, безумоўна. Лукашенко. Некрасиво. Дон под Дон. Дон под Дон прамовіў за тое, што яму тэрмінова патрэбна ядерная зброя, і ён таксама паведаміў пра тое, што, цытата, «Тады я прапаную Пуціну вярнуць ядерную зброю ў Беларусь. Мы дамовімся якую? Ту ядерную зброю, якая будзе найбольш эфектыўнай пры такім сутыкненні. Ужо хлявы для гэтага, як дбайны гаспадар, я захаваў. Хлявы для ядернай зброі. Яшчэ раз. Хлявы для ядернай зброі. Як вам навіна? Я так разумею, што федэрацыя яму вышлюць новую вакцыну «Дурачок» і скажуць, што яна якасней за супутнік, і яму неабходна тэрмінова ёй прышчапіцца. Польша засняла уначы спробу чарговую. Калі падаецца, што міграцыйна вось гэта пытанне з турыстамі яно вырашанае, насамрэч Польшча штодня адбіваецца ад нападаў. Па колькасці яны, мабыць, трошкі менш сталі. Зараз лічбы вар'ююцца прыблізна у 100-150, паталок 200 чалавек, але тым не менш спробы пранікнуць на тэрыторыю Польшчы кожны дзень адбываюцца. І па паведамленнях ужо прадстаўнікоў краінаў суседніх з Польшчай вядома, што яны гатовы накіроўваць сваіх вайсковых
для падтрымкі Польшчы, для абароны мяжы. І зараз шмат хто з аналітыкаў падкрэслівае, што такое згуртаванне краін еўразвязу яны назіраюць упершыню, калі дзве краіны, гэта літаральна Польшча і Літва, змаглі прыцягнуць да сябе ўвагу і умоўна атрымаць вось той вядомы зонцік еўрапейскага звязу, якой гатовы абараняць мяжу гэтых краінаў. Чаму мы яшчэ не еўрапейскай сям'і, я не ведаю. Вось такія падзеі адбываюцца на мяжы з Польшчай. Гэта дрэнная гісторыя, яна носіць абсалютна правакацыйны характар. Ніколі я тут не датрымлівалася пытання, што гэта ўсё выпадкова. Гэта абсалютна рукатворны крызіс, з якім насамрэч уже не ведаюць, што рабіць, таму што Чырвоны крыж, яны робяць выгляд, што ў іх выбухае мозг, таму што яны не ведаюць, што з гэтымі турыстамі рабіць, таму што Польша іх не прыняла. Яны это думалі, меркавалі, што зараз Польша зробіць кардон, усыпіць усё кветачкамі, там салюты, фанфары, ўсё гэта будзе прыгожа, з хлебам, солью, ўсё як яны любяць, а тут вадамёты і абарона з боку Польшчы поўным ходам, таму трошкі не шмагла. І навіна, якую я яшчэ агучвала, мабыць, год таму, мабыць, 1,5 гады таму, калісь я яшчэ знаходзілася ў Беларусі, я казала, што гэта лагічна паслядоўны крок у сітуацыю, у якой апынілася Беларусь, і калі мы нічога не зменім, нас гэта чакае. Прыйшла навіна, што ўрад паведаміў пра планы ўвесці карткі на прадукты для малазабяспечаных. Намеснік у Коскібяру, прэм'ер-міністр Александр Суботін расказаў, што плануецца прадаўжаць дзяржаўнае рэгуляванне цэн на сацыяльна значныя тавары падчас сумеснага паседжання палаткі прадстаўнікоў і Савета Рэспублікі ў авальнай залі Дома ўраду. Урад прыняў пастанову ад 23 лютага 2021 года нумар 100, якая перадугледжвае жорсткія меры рэгулявання цэн на сацыяльна значныя тавары першай неабходнасці. Цытата. Але мы разумеем, што пастанова нумар 100 хутчэй за ўсё сябе зжывае як нарматыўна-прававы акт. І мы, напэўна, пяройдзем да адраснай дапамогі, што неаднойчы абмяркоўвалася. У якім фармаце гэта будзе, думаю, у найбліжэйшы час вы ўбачыце. З сеткамі размова на гэтую тэму ўжо адбывалася. Магчыма, будуць нейкія бонусныя карты для пенсіянераў, маламаёмасных, шматдзетных сем'яў. Віншую! Сёння сайт «Беларускі партызан» быў прызнаны экстрэмісцкім, а мае сябры з супраціва ДНС і буслы ляцяць тэрарыстамі, з чым я іх віншую, таму што мне эканамічнай тэрарысткі было адной сумна, так што далучайцеся да маёй кампаніі, гэта адзнака якасці, што барацьба трывае і ніхто не збіраецца спыняцца. Таксама кіберы сёння выпусцілі відэа, зайдзіце на сайт кіберпартызанаў дзеля таго, каб праслухаць новы зліў, якое яны размясцілі. Гэта зліў з камер, якія знаходзяцца на Акрэсціна, на Жодзіна, Сіза, розныя. І можаце паслухаць, ролик трывае літаральна 4,5 хвілінкі, можна сабе дазволіць, таму калі ласка, завітайце да іх, не забудьце паставіць падабаечку, націснуць на званочак і, канешне, па магчымасці пакінуць каментар. Ну і прыемная навіна, Беларуськалі, якой патрапіў пад санкцыі, сёння папаў на бабло, таму што літоўская
памежная служба не выпустила вантаж, якой яны спрабавалі вывесці, і Беларускалі шукае перавозчыка ва Ўкраіне, Літве і Польшчы. Хто пагадзіцца вывозіць тавары Беларускалі за мяжу. Гэта скрэпы, якія не працуюць. А мы з вами працягваем працаваць, далбім гэты рэжым. Я яшчэ раз нагадываю, што не падменьвайце паняцці, калі вы не вызнаеце, будьце лагічна паслядоўнымі. Зараз, я ўпэўнена, у Беларусі ўжо знаходзіцца новы штам коронавіруса, таму самы час пабыць дома з сям'ёй, таму што вас і так звальняць. Ідуць тотальныя зачысткі і згодных, і незгодных. Прадпрыемствы, якія налічваюць 500 чалавек, спісы атрымліваюць 100-150 чалавек на звальненне. Не чакайце, калі вас звальняць па соглашенню сторон, настойвайце на том, калі вас звальняюць выпадкова, каб вас звальнялі па артыкулу, гэта будзе падставай патрапіць з гэтым усім шчасцем у суд і адстойваць свае правы. Будьце юрыдычна грамотнымі, далучайцеся да нашых рухаў, далучайцеся да нас, глядзіце нас, не забывайце ставіць падабайкі, не забывайце, калі ласка, націснуць на званочак. Калі вам выпадкова не прыходзіць паведамленне, што пачаўся стрым, вы можаце включыць і выключыць званок і зноўку включыць, дзеля таго, каб трошкі перафарматаваўся і адзбайнуўся, што называецца ютубчык. Такія справы бываюць, мы ведаем пра гэтую праблему, але ведаем і як яе вырашаць. Таму, калі ласка, памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь, і слава моей Украіне. Хвілінка для маіх мадэратараў. Мае шаноўныя мадэратары, я бачу, што у вас ідуць дыскусіі паміж сабой. Я хацела бы нагадаць правілы мадэрацыі канала Хелен Мінская. Мы з вами тут абсалютна вольныя людзі, і я ніколі не крытыкую сваіх мадэратараў. Мае мадэратары на канале знаходзяцца роўна дзеля таго, каб дапамагаць у чаце, не заходзіць рознага характару правакатарам, не правакаваць людзей, не кідаць у іх розныя субстанцыі, якія потым у іх на руках застаюцца і смярдзяць. Таму, калі ласка, мае мадэратары, калі вы адзін з адным не пагаджаецеся, вы заўсёды можаце праз мяне скамунікавацца і вырашыць пытанне, ці абгрунтавана, ці не абгрунтавана быў выдалены або заблакаваны той або іншы чалавек. Калі мадэратар блакуе на канале кагосьці, значыць, у яго былі абгрунтаванні дзеля гэтага, і дастаць з пекла гэта ўжо магу зрабіць толькі я, калі дзейсна я разумею, што адбылася памылка, магчыма, і чалавек патрапіў у бан выпадкова. Ва ўсіх іншых пытаннях мадэратары прымаюць рашэнне на свой погляд, і я ніколі больш не выясняю, чаму або адна, або іншая, тая або іншая пачвара патрапілі ў бан да маскалей. Я абожнюю сваіх мадэратараў, я цаную іх працу, яна бескаштоўная, яна якасная, таму дзякую вам шчыра. І, калі ласка, калі у вас ёсць прыватныя пытанні, раней у нас у суполкі быў такі, быў асабісты, скажем так, асабістая група мадэратараў, была неабходнасць, была вялікая колькасць блогераў, зараз такой групы няма, але праз мяне вы заўсёды можаце набыць інфармацыю па сваіх калегах, і без спрэчак мы вырашаем заўсёды гэтае пытанне. Я ніколі, якщо модератор не зрозумів, Сергій Першак, ось тато пише, що Хелен Мінська досяк, ми в курсі.
Так, ніякіх канфліктаў ніколі паміж мадэратарамі на канале ў мяне не было, і іх і не будзе, таму што мы заўсёды канструктыўна вырашаем пытанні. Я просто прашу, калі ёсць пэўныя пытанні, звяртайцеся да мяне, тэлеграм-суполка, або пакіньце каментар, як з вами звязвацца, я буду звязвацца, і мы будзем неяк вырашаць пытанні. Я не крытыкую мадэратараў, я просто нагадваю, што вы абсалютна вольныя, і вашае рашэнне для мяне ў чаце гэта амаль закон. Все, давайте будем чемными. Я вас люблю. Жыве Беларусь і слава Украіне!